У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў да 75годдзя вялікай перамогі адкрылася тэматычная выстава. Алфавіт вайны складаюць не літары, а праекты 9 аўтараў з Беларусі, России и Украины. Вот Саша Вильдемович, он говорит, что его прадедушка герой, и он называл свой проект «Алексиада» по аналогии с Илиадой Гомера, с приключениями Одиссея. И это такой миф, который он создает вокруг своего прадедушки, используя реальные факты и выдуманные. На выставе «Алфавит войны» представлены архивные и змоделяванные артефакты, инсталляции, живопись, графичные листы. Очень разные интерпретации у авторов. У кого-то это классическая фотография, у кого-то это скриншоты экрана компьютера и проект, построенный в взломе системы Google. Поэтому очень разные подходы. Выставу дополняют здымки часов войны з розных сямейных архивов, представив фотографии своего батьки и директор центра Сергей Крыштапович. Один з немцаў, напэўна, было досыць цёпла, зняў сабе сваю гэтую амуніцыю, а бацька прыкмеціў, што там ёсць самае каштоўнае, аўтамат адразу будзе бачны, і ён сцягнуў гэтую гранату. І з гэтай гранатай сябрам з Геннадзем Нестеровым яны раніцою сышлі ў партызаны. Алфавит войны можно вывучыць праз работы аўтараў до 20 верасня гэтага года, а 3 ліпеня, у Дзень незалежнасці, экспазіцыю дапоўняць новыя творы.